6 ліпеня, субота, у Беларусі 21 гадзіна. Галоўныя навіны дня ў аб'ектыве. Не жабрацтву народу. Сімвал пратэсту выстаўлены на продаж. Гэты плакат быў шмат разоў у Менску, шмат разоў в Кобрыне, Бабруйску і Барановичах на акцыях дазволеных і недазволеных. Я хочу его продать для того, каб дапамагаць такім, як я. Што рабіць з маёмасцю на руках? 26 гадоў закону аб чэкавай прыватызацыі. Мы, оппозиция Белорусского народного фронта, мы планировали, что эта маёмость будет реальной. То есть это будут $1000, это у тых ценах. Ці ўратуюць Беларусь вышыванка і беларуская мова? Я вельмі паважаю нашу краіну, я вельмі паважаю нашу мову, потому что это частка нашего сердца. У меня родители сейчас очень этой темой интересуются и дома стараются говорить на белорусском, но пока вот просто когда на работе тяжеловато. Мне кажется, что просто не оценят, не поймут и не все понятно. Легендарны плакат на продаж. Сёння на кірмашы ў Барановичах актывіст прафсаюзу рэп Рыгор Грык зладзіў незвычайны продаж-пікет. Другі раз я прийшов на ринок для того, каб виказати тое, що я продаю свой плакат для того, каб допомагати таким людям, як я, які за шмат гадоў потерпели от уладаў. Нет абнішчанню народа. Плакат легендарны, зазнаў і маршы недармаедаў, і шматлікія пратэставыя шэсці ў Менску, Кобрыне, Бабруйску ды Барановичах, як дазволеныя, гэтак і недазволеныя акцыі пратэсту. В нашей Конституции сказано, что держава повинна создать умовы для того, чтобы люди жили нормально. Бачим мы по белорусскому телебачению, там говорят, что у нас в краине уже $500 люди получают заробок. Ну, все ведают реально, які у нас заробки в Барановичском районе, в Кобринском чи Бабруйском. Аднак, незважаючы на гэта, плакат не губляе сваёй актуальнасці, кажуць праваабаронцы. Достойная зарплата у нас только на бумаге. Чиновники только об этом говорят по радио и по телевизору. Рыгор Грык не нарушает ничего, когда либо продает плакат, либо выходит с ними на мирное собрание. Мирные собрания у нас разрешены по Конституции. Несмотря на разрешенность Конституции мирных собраний, власти всячески ущемляют это право и вводят оплату каких-то услуг типа милиции, ЖКХ, которые для обычного гражданина неподъемны с нашей реальной оплатой труда. А таму і Рыгора Грыка падтрымліваюць не толькі паплечнікі, але і звычайныя грамадзяне. Правильно Грык сделал, что вышел и продает свой плакат. Если денег нету и людям нужно помочь, правильно делает. Только этим он выручкой и людям окажет помощь и себе. Што праўда, пакуль пакупнікоў для плакату не знайшлося. Імаверна, тое абнішчанне народа з плакату дае пра сябе ведаць. Затое хапіла зляканых мінакоў і гандляроў па суседстве, якія ад незвычайнага продажу былі не ў захапленні. Аднак актывіст здавацца не плануе. Сродкі з продажу ён перадасць тым, хто іх патрабуе, а потым прыйдзе сюды зноў з іншым плакатам. Сцяпан Святлоў, Белсат. Бясплатна падзяліць дзяржаўную маёмасць паміж усімі грамадзянамі нашай краіны. Роўна 26 гадоў таму парламент прыняў закон аб чэкавай прыватызацыі. Закон дзейнічае па сённяшні дзень, але рэальны ўдзел звычайных грамадзян у акцыянерным капітале прадпрыемству па-ранейшаму мізэрны. Апазіцыя вінаваціць у гэтым Александр Лукашэнку, які, маўляў, абрабаваў народ, не даўшы паўнавартасна скарыстаць чэкі. Улады кажуць, што наадварот, затармазіўшы працэс, яны акурат прадухілілі масавае ашуканства. Як жа адбывалася справа і на што цяпер можна скарыстаць чэкі маёмасць, якія засталіся ў некаторых з нас на руках? Закон аб імённых прыватызацыйных чэках прадугледжваў выпуск двух тыпаў каштоўных папер. Чэкі жыллё, за якія людзі маглі аформіць прыватную ўласнасць на свае кватэры, і чэкі маёмасць, якія давалі права на акцыі дзяржаўных прадпрыемстваў. Агулам паміж грамадзянамі планавалася падзяліць 2/3 заводаў, што засталіся нашай краіне ў спадчыну ад Савецкага Саюзу. Мы, оппозиция Белорусского народного фронта, мы планировали, что эта маёмость будет реальной. То есть это будут $1000, это у тых ценах.
Чэкі маёмасць грамадзяне маглі мяняць наўпрост на акцыі заводаў або набыць за іх долю ў адмысловых фондах, якія інвеставалі ў некалькі прадпрыемстваў і дзялілі паміж дольнікамі дывідэнды ад усяго партфеля. Агулам, паводле выдання «Беларусы і рынок», з 94 по 97 год улады раздалі 60% ад выпушчаных чэкаў. Многія людзі не захацелі або не паспелі іх атрымаць, бо для гэтага трэба было адмыслова звяртацца ў адпаведныя органы. З раздадзеных чэкаў беларусы скарысталі таксама прыблізна 60%. На гэтыя чэкі былі прыватызаваныя такія буйныя прадпрыемствы, як «Спартак», «Камунарка» ды «Керамін». Вельмі важным аспектам было тое, што трэба было памяняць псіхалогію людзей. Бо чалавек пазбаўлены маёмасці і чалавек з маёмасцю – это розныя людзі. Чалавек, калі мае маёмасць, ён дбае пра яе, ён можа ноч не спаць. З прыходам да ўлады Александра Лукашэнкі улады ўзялі курс на зварочванне прыватызацыі. Пераважная бальшыня дзяржаўных прадпрыемстваў была абвешчана стратэгічнай, і абмен іх акцый на чэкі маёмасць быў забаронены. Сёння спіс прадпрыемстваў, чые акцыі можна набыць за прыватызацыйныя чэкі, грамадзянін можа спраўдзіць у аддзяленні Беларусбанку па сваім месцы жыхарства. Кожнае аддзяленне мае свой спіс. Але гэтыя прадпрыемствы малапрывабныя для укладанняў, тлумачыць інвестыцыйны кансультант Валянцін Лопан. Маё ўласнае меркаванне ў тым, што гэтыя паперы амаль што нічога зараз не каштуюць, таму што у Беларусьбанку ёсць спіс тых прадпрыемстваў. У мяне ёсць нейкае адчуванне, што тыя прадпрыемствы, можа, амаль што ўжо і не жывыя. Альбо прыбытку не зарабляюць. Тыя, хто паспеў набыць за свае чэкі акцыі і прадаць іх буйному інвестару яшчэ ў 90-х, збольшага паспелі зарабіць, тлумачыць адмысловец. З тых жа, хто дачакаўся рэнацыяналізацыі прадпрыемстваў дзейнай адміністрацыі, многія прагадалі, іх акцыі абясцэніліся праз заняпад прадпрыемстваў, кіраваных чыноўнікамі, або былі размытыя дадатковымі дзяржаўнымі эмісіямі акцыяў. Размыванне акцыяў. І ў іх ёсць такія хітрыя хады, як у апошнім выпадку было. Там пра нейкі строй трэсчала гутарка, што яны там маглі ўнесці ў стаўны фонд некую маёмасць, якую нехта ацаніў там на мільёны і мільёны. Нежывыя грошы. Улады абараняюць сваю пазіцыю тым, што паўнацэнная чэкавая прыватызацыя прывяла б да канцэнтрацыі капіталу ў руках некалькіх алігархаў, якія б выводзілі грошы з краіны. Дэпутат Верхоўнага Савету Юрась Беленькі аспрэчвае гэта, указваючы на масавы тагачасны інтарэс да беларускіх прадпрыемстваў з боку высокатэхналагічных міжнародных інвестараў. Дзейнічь уладаў ён тлумачыць імкненнем узмацніць палітычны кантроль над краінай і жаданнем праварошваць праз дзяржаўныя прадпрыемствы карупцыйныя схемы, даваць сваім афіляваным фірмам, зарабляць на пастаўках стратным заводам і пакрываць гэтыя страты з бюджэту. Станіслав Івашкевіч, Белсат. На Берасцейшчыне і Гарадзеншчыне з'явіліся памятныя стэлы ў межах кампаніі «Каліноўскі» 2019. Ушанаваць памяць змагароў за Беларусь з часу паўстання 1863-64 гадоў пастанавіла не дзяржава, а актывісты. Я ўжо казаў не раз, што гэтую справу павінна рабіць дзяржава. Дзяржава павінна апекавацца сваімі героямі. Натуральна, беларуская дзяржава. На жаль, мы жывем зараз у тым часе, калі беларускай дзяржаве беларускія героі не патрэбны. Тады за гэта возьмецца грамадства. Вось грамадства ў асобах актывістаў і распачало кампанію «Каліноўскі» 2019. Нагодаю сталася перапахаванне парэштак паўстанцаў у Вільні сёлета. У Вільні на замкавай гары былі знойдзены парасткі Костуся Каліноўскага і астатніх паўстанцаў. У гэтым годзе яны будуць перапахаваныя. Але по нашаму меркаванню беларуская дзяржава не займаецца плотна так, як павінна займацца памяццю пра сваіх герояў. Таму мы распачалі грамадскую кампанію, якая включае вельмі шмат актыўнасцяў. Сярод гэтых актыўнасцяў вершаваны марафон, а таксама ўсталяванне памятных знакаў у іншых месцах, звязаных з паўстаннем. Напрыклад, у гэтым лесе на Гарадзеншчыне быў паўстанскі табар. Перапахаванне парэштак каліноўцаў – добрая нагода для такіх ініцыятываў. Між тым, ідэя ушанаваць герояў з'явілася раней. 2 гады нават назад была такая ідэя у нас, менавіта адзначаць, шукаць новыя месцы пахаванняў, баёў, лагераў паўстанцаў. І важна таму, што памятаць трэба сваю гісторыю, таму што
Калі не будзе повязі пакаленняў, мы просто не будзем мець будучыні, а менавіта на гэтым выхоўваецца патрыятызм, любоў да краіны, да радзімы, да народа свайго. Акрамя гэткіх далёкасяжных планаў, як выхаванне патрыятызму, актывісты маюць і куда бліжэйшыя. Сваімі захадамі прыцягнуць як мага больш беларусаў у Вільню, беспасярэдня на цырымонію перапахавання Кастуся Каліноўскага. Абсолютно перакананы, што лагічным фіналам этой кампаніі стане прыезд у Вільню на мерапрыемствы па ўшанаванню і перапахаванню паўстанцаў вялікай колькасці беларусаў. Мы вельмі спадзяемся, што гэта закране тысячы і тысячы патрыётаў беларусаў з усёй краіны. Урачыста перапахаваць парэшткі Кастуся Каліноўскага ды іншых паўстанцаў плануюць 2 лістапада ў Вільні. Цікава, менавіта дзякуючы небыякавым актывістам, а не ўладам нашай дзяржавы, надпісы на надмагіллях будуць не толькі па-літоўску ды па-польску, але і па-беларуску. Ян Вярбіцкі, Белсат. Часцей насіць вышыванку і размаўляць па-беларуску заклікаў грамадзян краіны міністр замежных спраў Владзімір Макей падчас фестывалю ў Беларусі як дома. Але ці дастаткова толькі гэтых заклікаў чыноўнікаў, каб родная мова і культура сапраўды занялі належнае месца на сваёй радзіме? Менская крама нацыянальнай вопраткі ды атрыбутыкі «Мой модны кот» працуе толькі 5-й год. Такіх адзінкі нават у сталіцы, хоць асартымент увесь час пашыраецца і колькасць пакупнікоў таксама павялічваецца, кажуць уладальнікі. Заяву чыноўніка тут пачулі і ухвалілі. Канешне, вельмі добра, што такія заклікі ідуць ад дзяржавы, раней іх і такіх не было, але, канешне, заклікі заклікамі, але я лічу, што трэба рабіць і крокі пэўныя, каб, наадварот, дапамагаць тым людзям, якія займаюцца і пашыраюць культуру у адзенні, у вышыванках, у мовах, наадварот, рабіць ім даваць нейкія пераважнасці, лепшыя кропкі гандлёвыя, неяк, можа, нейкія даваць бонусы, так, каб гэта ўсё пашыралася. Владзімір Макей у прыватнасці не толькі заклікаў, але нават забавязаў суайчыннікаў не цурацца беларускага. Кожны з нас павінен узяць на сябе абавязанні хадзіць часцей у вышыванцы і гаварыць на роднай беларускай мове. Аднак і менскія мінакі пагаджаюцца, што толькі заклікаў для гэтага недастаткова. Зараз я намагаюся размаўляць па-беларуску, недзе адтуль з-пад коркі вылазяць беларускія словы, якія там з матчыным малаком зайшлі, але збольшага размаўляю все ж таки по-русски, потому что осяродок русскомовный. Нет нормальных вещей с этой вышиванкой. Если бы какие-то были адекватные вещи, кроме каких-то маек, которые не каждый любит носить. Если бы было что-то модное, возможно, да. Просто когда на работе тяжеловато. Мне кажется, что просто не оценят, не поймут и не все понятно. Но недавно, кстати, купили книжку «Это Беларусь, детка», и там было очень красиво на белорусском написано. И мы готовы, хотим. На самом деле, надо только, наверное, какие-то условия для этого создать. Большинство людей говорит на русском, и если ты будешь говорить на белорусском, а не на русском, будет недопонимание. Не, вышиванки, на жаль, нема дома, але каб з'явілася, то, конечно, бы носила кожны день. Заявы пра беларускую адметнасць з найвышэйшых колаў уладнай вертыкалі гучаць не ўпершыню. Але гэта не азначае сапраўднага павароту ўладаў да беларушчыны, кажа адмысловец. Макей зараз вымушаны разам з усім рэжымам ствараць нейкае ўражанне пра тое, што вось беларусы ўсё ж такі не рускія, для таго, каб гандляваць пэўным чынам з расійскімі намаганнямі падпарадкаваць сабе Беларусі, забраць яе суверэнітэт. І таму яны, нібыта падкрэсліваюць сваю беларускасць. Паводле Владзіміра Маскевіча, нацыянальную незалежнасць умацуе не толькі беларускі фальклор, але таксама занядбаная беларуская навука, войска ды іншыя галіны дзяржаўнага уладкавання. Галіна Бакунчык, Белсат. Штогод тысячы вернікаў з Беларусі і ўсяго свету сцягваюцца ў Буцлаў. Гэтай традыцыі амаль 500 гадоў. Сёлетняя пілігрымка першая ў статусе нематэрыяльнай каштоўнасці ЮНЕСКА. Урачыстасць прысвечаная абразу Божай Маці, які захаваны ў касцёле ў небаўзяцця найсвяцейшай Панны Марыі. Гэты абраз мае славу крыніцы Божай міласці і цудаў. З апошніх цудаў гэта у чалавека гангрэна быў аздароўлены, і таксама яшчэ адзін чалавек
меў анкалогію, анкалагічнае захворванне, прычым там 4-я стадія ўжо з метастазамі. Знікла не толькі опухоль, але метастазы таксама зніклі. На жаль, згодна з інструкцыямі адносна цудаў, то не можам тыя хваробы, якія могуць вярнуцца, як анкалогія, не можам давесці да таго, каб быў афіцыйны цуд. Ну, але, прынамсі, як сведчанне пабожнасці вернікаў гэта выказвае. Сёлета, незважаючы на дрэннае надвор'е, фэст сабраў амаль 2,5 пешых і роварных пілігрымаў. Крочылі 60 кіламетраў, 3 дні у колькасці 20 чалавек. У гэты год, дзякуй Богу, дайшлі без пацер. Вот. Добрые ўражанні, але і дождж быў, і ветер, і месцамі спякота, але малітва падтрымлівала адзін за аднаго, бок а бок. І гэтак ішлі, і гэта расстаянне пераадолелі у одно імгненне. Я спаставила, до 130 чалавек ішло. Казали 150 ці 130, ну, напэўна, 130 то ішло. Ну, так само кожны ідзе са сваёй просьбай, хто ідзе з просьбай. Але для мяне на гэты раз было галоўнае гэта напаўненне сэрца любоўю і верай. Каб я смагла прынесці нешта і падзяліцца з гэтым, каб сапраўды было чым дзяліцца, каб яно не было пустым. Пілігрымаў не спыняюць ні дажджы, ні вецер, ні нават войны. Кажуць, у часе Другое сусветнае, калі адныя акупанты сыходзілі, а іншыя не паспявалі прыйсці, пілігрымкі працягвалі ладзіцца. Так людзі распавядаюць тут, што і 41-й, 44-й год было вось так, што 2 ліпеня адны адступалі, а другія яшчэ не прыходзілі сюды. І якраз быў такі, ну, ведаеце, кажуць, Маці Божая нарэжа ў Будславу. Якраз былі такія часы. У праграме сёлетняга свята набажэствы, сустрэчы моладзі, прэзентацыі хрысціянскай літаратуры. Кульмінацыя свята – начная працэсія на чале з абразом Маці Божай Будслаўскай. Ян Вярбіцкі, Белсат.